З намі на відэасувязі знаходзіцца аглядальнік Александр Фридман. Добрага вечара. Добрый вечер, вітаю. Так, ну бадай самае гучнае, што ў нас у сухім адстатку ёсць ад гэтага інтэрв'ю, гэта вось гэтая прапанова, не першая, далёка не першая, так, каб перамовы адбываліся ў Менску. Ну і мы б, можа, не звярнулі ўвагу, каб Пяскоў, прэс-сакратар Крамля, не падхапіў гэта, так і заявіў пра тое, што вось это выдатнае месца. Толькі што, вот я читаю навіны, што Трамп, так яго, прынамсі, адміністрацыя, з адміністрацыяй Зеленскага шчыльна абмяркоўваюць вось гэты час, месца, так, і фармат удзельнікаў падобных перамоваў. Як вы бачыце для сябе такі сцэнар, наколькі ён магчымы, ці пачуе Вашынгтон Лукашэнку ў гэтым? Ну, ён абсалютна, канешне, несур'ёзны, таму калі мы паглядзім на тыя краіны, якія абмяркоўваюцца ў гэтым кантэксце, ну яны маюць зусім іншую палітычную вагу. Там тая ж Турцыя, краіна НАТО, другая па магутнасці армія ў НАТО. І ўвогуле такі гулец вельмі сур'ёзны на розных фронтах, так бы мовіць, палітычных. Саудаўская Аравія, вельмі важная ў энергетычным сэнсе краіна, партнёр Злучаных Штатаў, краіна, у якой досыць добрыя стасункі з Расіяй. І калі на гэтым фоне, ну, згадваецца Лукашенко і Беларусь, ну, пра што тут казаць, гэта ж зусім іншы ўзровень. Тое, што Пяскоў гэта падхапіў, ну, гэта паказвае, адкуль насамрэч гэта ўсё паходзіць, менавіта з Расійскай Федэрацыі. Ім трэба скласці скласць пэўны фон з такімі прапановамі. Ну, а Лукашенко чаму не? Ён ретранслюе расійскія ідэі, расійскія погляды. Нават калі сябе ўявіць, што беларускі бок выступае з такой прапановай. І тут для Лукашэнкі былі важнымі менавіта беларускія інтарэсы. І, дарэчы, інтарэсы яго рэжыма, калі ўжо на то пайшло. Дык мела б сэнс прапанаваць прыехаць у Мінск не толькі Трампу з Зеленскім і Пуцінам, але яшчэ і прадстаўнікам еўрапейскіх краінаў. Лукашенко такім чынам мог бы палепшыць стасункі і з Трампам, і з еўрапейцамі. Але еўрапейцаў у гэтым праекце ўвогуле няма, ён іх нават не запрашае. Чаму ён іх не запрашае? Менавіта таму, што Расія не зацікаўлена ў тым, каб еўрапейскі бок, еўрапейскія краіны прымалі ўдзел у нейкіх перамовах. Так што нават у такой маленькай акалічнасці ўжо прасочваецца, адкуль гэта ўсё ўзялося. Ну, цікава, таму што ёсць жа гэтае меркаванне, што ва ўсім гэтым агульным глобальным замяшанні, так, вакол месца і часу удзельніку перамоваў, Александр Лукашенко сваю гульню нібыта мае з Вашынгтонам, так, і гэтыя перамовы таемныя, так, прадстаўніка Дзярждэпа, который раней прыязджаў і вывез з сабой 3 закладнікаў, так, палітвязняў. Атрымліваецца, што і гэта інтэрв'ю, гэта не ягоная гульня, не Лукашэнкі, не беларуская суверэнная гульня, так, а штосьці вы пабачылі ў гэтым інтэрв'ю, некую пазіцыю Лукашенка, што датычна Беларусі менавіта ў гэтых перамовах? О, так, запытаюся. Я думаю, што гэта сумесная гульня, насамрэч, і Расіі, і Лукашэнкі. Ну, давайте просто разгледзім, навошта Наўфалу спатрэбілася гэта інтэрв'ю. Ну, добра, ён размаўляе з рознымі людзьмі, але калі ўзяць тых-то ж кіраўнікоў дзяржаў, з якімі ён размаўляў, гэта былі людзі ўсё куды больш сур'ёзныя, чым Лукашенко. Гэта і той жа прэзідэнт Бразіліі Болсанару, альбо прэм'ер-міністр Славакіі Фіца. Усё ж такі ў іх палітычная вага зусім іншая, непараўнальная з Лукашэнкам. Навошта спатрэбіўся Лукашенко? Лукашенко ў гэтым інтэрв'ю, і Наўфал яго і так і прадстаўляе, як чалавек набліжаны да Пуціна. Да, яго ўзялі, увогуле, зрабілі гэта інтэрв'ю, каб паказаць, які погляд у чалавека, які кантактуе з Пуцінам, з якім Пуцін, магчыма, дзеліцца нейкай інфармацыяй і гэтак далей. Вось. І Лукашенко гэтую ролю адыграў, ён там фактычна і ретрансляваў погляды Пуціна. Ну, а, уласна кажучы, беларуская тэматыка, што тычыцца і беларускай унутранай палітыкі, беларускай знешняй палітыкі, гэта ж Наўфала і не цікавіла. Гэта не для ягонай аўдыторыі. Ягоную аўдыторыю не цікавіць тое, што адбываецца ў Беларусі. Яе можа цікавіць погляд Пуціна на нейкія падзеі, но паколькі да Пуціна яго не запрашаюць, гэта не ягоны ўзровень размовы з Пуцінам, ну, хіба ж можна паразмаўляць з Лукашэнкам. І вось гэтая цытата, што Пуцін, цытата Лукашенка, Пуцін не ведаў, што гэта выльецца ў такую вайну. Так, вось у 22-м годзе, то бок фактычна гэта прызнанне, вот пытанне толькі кім, прызнанне Пуцінам, што ён памыляўся, да, ці гэта Лукашенко указвае на тое, што Пуцін памыляўся. Так, ну, это таксама ёсць такі пэўны жэст з боку Пуціна?
Ну, і калі паглядзець такі агульны кантэкст гэтага інтэрв'ю, яно ж выглядала прыкладна так, што Пуцін і не жадаў, каб там была такая вайна. Вось яно так адбылося, таму што адпаведным чынам павёў сябе захад. Так што ў гэтым жа галоўная думка Лукашэнкі. І тут вось ён робіць такі досыць элегантны крок, каб спадабацца Трампу. Ён жа разлічвае перш за ўсё, што на гэта інтэрв'ю пабачыць нехта з атачэння Трампа. Каб што? Ну, каб яны звярнулі на яго ўвагу. Вось. Галоўнае, я думаю, гэта галоўная мэта ўсёй гэтай гісторыі. Чаму менавіта Науфал? Гэта чалавек з пула Ілона Маска. Гэта той, за кім сочыць Маск, каго Маск цытуе, на каго Маск звяртае ўвагу. Но вось надзея лукашэнкаўскага боку, магчыма, і Расіі, таксама, што вось праз гэтае інтэрв'ю нешта дойдзе, нейкія месаджы дойдуць і да Трампа. Ну, таму Лукашенко і імкнуўся іх прадставіць менавіта такім чынам, каб амерыканцам падабалася. Вось звярніце ўвагу там на адзін цікавы момант. Калі Лукашенко пачынае разважаць пра стамбульскія дамоўленасці і пра ролю Барыса Джонсона, што ён нібыта гэтыя дамоўленасці сарваў. Но гэта вядомы расійскі наратыў. Але Лукашенко тут ідзе далей. Яму мала Барыса Джонсона. Яму трэба прывязаць да гэтай гісторыі Байдена, каб гэта спадабалася Трампу. Таму ідзе ён наступны крок, што Барыс Джонсон гэта сапраўды зрабіў, але гэта была не ініцыятыва Джонсона, гэта была ініцыятыва Байдена. І вось такая версія, ну, наколькі вось я бачу на светапогляд Маска, светапогляд Трампа, светапогляд Венса, гэта можа спадабацца. Калі Лукашенко пашанцуе, сапраўды нехта з такіх буйных асобаў можа працытаваць нешта з гэтага інтэрв'ю. Але ёсць для Лукашэнкі і праблема. У яго гэта інтэрв'ю гэта дасягненне для яго, але праблема ў тым, што яно было зроблена яшчэ да скандалу ў авальным кабінеце, які шмат што змяніў, і выходзіць яно вось зараз, у той момант, калі абмяркоўваецца учарашняя прамова Трампа і падзеі на фронте спынення дапамогі Ўкраіны. Вось у такім кантэксце гэта інтэрв'ю Лукашэнкі, яно проста можа знікнуць. Яго могуць проста не заўважыць. І тут, канешне, рызыка для Лукашэнкі ёсць, што так менавіта яно і адбудзецца. Ну, акурат з гэтай пляцоўкай Беларусі, як перамоўнай, бадай, што яны трошкі ўсё-такі патрапілі, прынамсі Пяскоў, так, это паднёс гучнасць, так, гэта ягонай заявы, так, ну, пытанне, ці это Вашынгтоне пачулі, я думаю, неўзабаве даведаемся, якія там варыянты, так, месца сустрэчы іх. Калі казаць пра магчымую здзелку Вашынгтона з Менскам, так, ну, можа нават не здзелку, так, але нейкі перамоўны працэс, все роўна нейкі асобны, который ідзе паралельны, небачны, так. Для нас ён таксама казаў пра гэта, што вось мы гатовыя перагарнуць старонку, так, это ўнутраная палітыка. Эксперты кажуць, што это значыць вызваліць усіх палітвязняў. Якой прапановы ад Вашынгтону чакае, на вашу думку, каб гэта зрабіць Александр Лукашенко? Тут Лукашенко разлічвае шмат на што. Тут можа быць і нейкі сімвалічны крок, гэта вяртанне, напрыклад, таго ж амерыканскага амбасадара ў Мінск. Можа нават большае, можа нейкі візіт. Ну, не думаю, што ён сапраўды разлічвае на візіт Трампа, но гэта было зусім перабольшана з яго боку. Ну, напрыклад, візіт таго ж Уолтса, альбо візіт Рубія, нешта такое. Будучым, магчыма, ён разлічвае на нейкае запрашэнне з візітам і ў Злучаныя Штаты. Гэта калі ўзяць такі сімвалічны бок. Ну і, канешне, эканамічныя інтарэсы яны прысутнічаюць. Ён жадае, каб з яго знялі санкцыі. Ну і ўвогуле яму падабаецца гэтая палітыка Трампа, напрыклад, у дачыненні да USAID і да дапамогі дэмакратычным рухам. Лукашенко для сябе зрабіў выснову, што Злучаныя Штаты больш не будуць дапамагаць беларускаму дэмакратычнаму руху, дэмакратычным сілам. Ну і гэта яму, канешне, вельмі падабаецца. Ну і стыль кіраўніцтва Трампа яму падабаецца. Ён хацеў бы ўмацаваць стасункі са Злучанымі Штатамі. Так што ў гэтым сэнсе вызваленне палітвязняў гэта для яго такая дробязь у гэтай суб'екце. Тым больш, што значыць вызваленне? Вызваленне ў гэтым выпадку гэта хутчэй за ўсё скончыцца тым, што вядомыя асобы, калі яны будуць вызвалены, яны будуць выкінутыя за межы Беларусі. Мне тут больш цікавым падаецца іншая
іншае пытанне. Сённяшняя амерыканская адміністрацыя не зарэкамендавала сябе як адміністрацыя, якая змагаецца за правы чалавека і за свабоды. Я не ўпэўнены, што ім увогуле гэтая гісторыя з вызваленнем палітвязняў у Беларусі нейкім чынам цікавая. Ім Лукашенко можа быць цікавы ў тым сэнсе, што ён партнёр Расіі, што ён партнёр Китая. Што калі б Лукашенко адышоў на дыстанцыю ад Китая і сувязі свае досыць моцныя з Китаем, так бы мовіць, паслабіў, гэта, магчыма, было б амерыканцам і цікава. Але ў мяне няма такога ўражання, што Лукашенко жадае пайсці на гэты крок. І прынамсі, я думаю, палітвязняў, которые звязаны ці іншых вязняў з Злучанымі Штатамі, яны, думаю, будуць дамаўляцца, каб вызваліць, бо это для іх на ўнутранай таксама палітыкі важна паказаць поспех. І гледзячы на размах і заліхвацкасць першых гэтых крокаў адміністрацыі Трампа, мы цалкам можам дапускаць такі варыянт прыезд высокага чыноўніка ў Беларусь. Мы ведаем, што ўжо паміж Масквой і Вашынгтонам канкрэтныя перамовы адбываюцца, якім чынам будуць цяпер працаваць пасольствы ў Маскве і Вашынгтоне. Адпаведна, таксама, я думаю, это натуральна чакаць наступнага кроку і аднаўлення працы амерыканскай амбасады ў Беларусі. Гэта можа быць, і зноў жа, такой візіт, напрыклад, таго ж Олца альбо Рубіо, я б не выключаў. Тут шмат што будзе залежаць ад таго, як будуць развівацца стасункі паміж Масквой і Вашынгтонам. Калі сапраўды там будзе паляпшэнне стасункаў, будзе кааперацыя ў рознай галіне, то можна сябе ўявіць, што калісьці і зноў і амбасада вернецца у Мінск, гэта першае, і другое, хтосьці з прадстаўнікоў трампаўскай адміністрацыі прыедзе ў Беларусь. Але што мне падаецца вельмі малаверагодным, што ў Беларусь прыедзе той жа Трамп. Для яго гэта ізноў жа, ён гэта не разглядае як цікавы для сябе ўзровень. І калі ўжо мы кажам пра нейкія здзелкі, якія робіць Трамп, для яго вельмі важную ролю адыгрываюць эфекты. І калі яны будуць вырашаць, дзе будуць адбывацца перамовы, дзе будзе, магчыма, заключацца нейкая дамоўленасць, яны для сябе вырашаць, а вось той чалавек, той гаспадар гэтых перамоваў, ён нам можа нешта даць? Ці трэба яму падараваць вось такую публічнасць, такую увагу? Напрыклад, заслугоўвае Эрдаган такога кроку, заслугоўвае Мохаммед бен Салман гэтага кроку. Вось і ў гэтым сэнсе, што якая можа быць дапамога ў будучыні ад гэтых людзей з боку Злучаных Штатаў. Вось такі будзе разлік. А Лукашенко, навошта ім Лукашенко патрэбны? Бо гэта зусім, нават калі не разглядаць ролю Лукашэнкі ў вайне, бо эфект ад нейкіх перамоваў у Беларусі, эфект ад нейкіх здымкаў сумесных з Лукашэнкам, ён для амерыканскага боку нулявы. Гэта непрывабна. Таму я думаю, ўжо з гэтага пункта гледжання ніхто ўсур'ёз нейкія перамовы ў Мінску не разглядае. Тым больш, што мне вельмі цяжка ўявіць, на якіх умовах украінцы павінны пагадзіцца на гэтыя перамовы ў Беларусі, калі і для Украіны, і для Злучаных Штатаў, і для Еўропы ёсць куды больш цікавы і прывабны варыянт. Так, тым больш, каб не паўтараць лёс гэтага менскіх ранейшых дамоўленасцяў. Я бы хацеў все-таки спыніцца на такім сцэнарыі сюжэце датычна канкрэтна Беларусі. Вось у гэты нявызначаны бліжэйшыя месяцы, так назовем это, перыяд, пакуль што вось той інерцыйны, назовем это так, сцэнарый, які вы назвалі, так, што это, магчыма, трошкі вызвалення палітвязняў, там адкрыццё амбасады, нейкія эканамічныя праекты, так, супрацы, каб трошкі нейтральнай больш зрабіць адносна Китая, так, трошкі адцягнуць ад Масквы, каб на агу кантроль хоць больш-менш мець, так, над этой тэрыторыяй з боку Злучаных Штатаў, што там адбываецца. А калі мы яшчэ такі фактар, як рэальны перамовы мірныя ва ўкраіне, куды хочуць таксама быць далучаны Еўропа, нейкія могуць чыннікі умешацца в гэты інерцыйны сцэнар? Мне падаецца, гэта малаверагодным. Лукашенко, мне падаецца, для сябе зразумеў. І мяне б вельмі здзівіла, калі ён сапраўды верыць у тое, што ён можа паўдзельнічаць у нейкіх перамовах альбо іх прыняць. Яму трэба будзе жыць з умовамі гэтага ўсяго. Так, спадар Александр, я нават, бо мала часу хацеў бы дакладніць, што нават не штосьці можа пазмяняць гэты сцэнар датычна Беларусі, так, маю на ўвазе, не датычна Лукашэнкі, а так, што пасля таго, як будуць нейкія мірныя падчас мірных перамоваў па ўкраіне, ці ў выніку гэтых мірных перамоваў па ўкраіне, можа быць так, што вось гэты інерцыйны сцэнар, што Беларусь застаецца такой шэрай зонай, але трошкі размарожаныя адносіны
са злучанымі штатамі, так, але вось это аўтарытарызм, ён працягваць будзе далей там неяк кансервавацца. Думаю, што ён будзе працягваць кансервавацца, бо ізноў жа тоже пытанне не толькі ў злучаных штатах. Трамп ён разважае ў катэгорыі сделак. Можна заключыць нейкую сделку ці нельга, ці гэта нешта цікавае, прывабнае. Вось, што тычыцца еўрапейскай палітыкі, яна іншая, і тут нейкага паляпшэння стасункаў, нейкіх прарываў не назіраецца. Таму, хутчэй за ўсё, калі будзе заключана мірная дамова, яна прынясе Беларусі ў пэўным сэнсе больш бяспекі, што верагоднасць таго, што Беларусь можа быць уцягнута ў любы момант у вайну, яна будзе меншая. Але нейкай паспяховай развязкі ў накірунку дэмакратызацыі, лібералізацыі, я гэтых магчымасцяў не бачу. Калі сапраўды пашанцуе, да, пэўная колькасць палізняволеных можа выйсці на волю. І гэта ўжо добры вынік, это ўжо выдатны вынік. Але каб мы выйшлі на нейкае якаснае паляпшэнне, мне гэта падаецца ў сённяшніх умовах амаль неверагодна. Дзякуй вялікі за размову. Александр Фрідман, палітычны аглядальнік, быў з намі на відэасувязі.